Доброго дня, шановні сябри, з вами по-ранішому Блажевич Алексей. Давно була ідея розпочати таку рубрику, як відеомонологи. Ось. І літерально на днях, може вчора, почув таке міркування, що сучасна влада – це опозиція. І коли то есть вельмі цікава ідэя, вельмі цікавы момант, і калі сапраўды разважаць адносна гэтага выказвання, то все мы ведаем, што большая частка беларускага народа не падтрымлівае сучасную ўладу. Гэта, можна так сказаць, што неопровергальный, да, немагчыма опровергнуть гэты факт, скажем так, выбачайце, что так вот получилось. Ось так. Значит, ну, я не буду затверждать, что там прям таки вот, як затверждая, скажем так, палітычная оппозиция 97% беларусаў з'яўляюць, не падтрымліваюць уладу, бо чисто теоретично можно подлічыць, что есть и пенсионеры, якія падтрымліваюць, есть и служачыя, якія падтрымліваюць, есть и звычайныя люди, якія таксама падтрымліваюць. Ну, давайте про оппозицию. По-першае, что такое оппозиция? Ну, зноў-таки я буду выказваць толькі свае меркаванні, да, якія пабудаваны на чыіх-небудзь меркаваннях ці на якіх-небудзь звестках. Гэтаму гэта не з'яўляецца якой-небудзь ісцінай непрыложнай, да, і кожны можа паспрачацца і выдвинуць сваё меркаванне. Давайте так, пачнем з апозіцыі. Што такое апозіцыя? Ёсць, калі браць палітыку, да, то ёсць кропка гледжання большасці і ёсць кропка гледжання меншасці. Большасць з'яўляецца как бы пазіцыйнай часткай, яна выдвигае нейкія свае меркаванні. Ну, апозіцыя гэта звычайна супрацьлеглая частка, то есть, скажем так, такі своеасаблівы мінус, які выказвае свае меркаванні супраць улады, супраць якіх-небудзь дзеянняў якіх-небудзь фракцый, то есть гэта калі браць там парламенты і фракцыі там, да. То есть, калі браць, напрыклад, Злучаныя Штаты Америки, то мы ведаем, што ў них там две крупныя партыі, якія паміж сабой соревнуюцца, да, спаборніцтва у них паміж сабой, хто больш улады захопіць, ну не захопіць, а набудзе шляхам, дэмакратычным шляхам, зразумела. Ось так, это что датычыцца Злучаных Штатаў, там демократы и как-то там еще по-іншаму жут ёсць, так. Что датычыцца беларускай сітуацыі ў дадзеным моманце, у наших реаліях. Значит, на дадзены момант ёсць прадстаўнікі Рэспублікі Беларусь у выглядзе ўлады. Не будем гутарыць, законна, незаконна, гэта не мае значэння. І ёсць беларускі народ, які літаральна хутка ўжо будзе год таму выказаўся супраць, показывал свою незгоду, выходил на митинги, можно так сказать, да, выходил на улицы, ходил, показывал свою незадовольность адбыўшымся палітычным падзеям у дзяржаве. І калі прыводзіць, параўноўваць супрацьлегласць по адсоткам, да, то сказать, что большая частка беларусаў не падтрымлівае зараз уладу, ось так, гэта, наверное, сапраўды так. Большая частка беларусаў галасавала супраць Лукашенко,
большая частка беларусаў выказала свою незадаволенасць уладай, і получается, что улада, якая дзейнічае зараз супраць народа, прымушаючы яго як бы это так падпарадковацца, да, ось, з'яўляецца апазіцыяй беларускаму народу. То есть, па сутнасці, мы маем народ, які супраць улады і які па адсоткам з'яўляецца большасцю, і ўладу, якая меншасці, но яна хоча падпарадкаваць народ. Ось, і сапраўды получается, што ўлада з'яўляецца апазіцыяй беларускаму народу. Ну, в принципе, на гэтым, наверное, сёння все. На наступным відэароліку мы пагутарым аб калабарацыянізме. Гэта вельмі цікавае пытанне. Ось. Ну, до наступнага разу.